Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. 12 по беларускім часе у нашай студыі блогер Александр Кнырович. Прывітанне. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаны гледачы. Ну, сёння мяне яшчэ Еўрарадыё зноў назвала палітыкам, таму я не ведаю, як да гэтага ставіцца. Нейкія ворагі сядзяць на Еўрарадыё, нешта пішуць. Ну, все по старых методычках, Александр, самі разумееце, новых яшчэ не подвезлі. Про прапаганду, дарэчы, паговорым сёння, і я думаю, паговорым шмат, таму што прапаганда фантазіравала на гэтым тыдні вельмі крэатыўна і не вельмі эфектыўна. Акрамя таго, як я разумею, у нашым плане сёння паговорыць пра яблыкі і рыбу. Вот давядзецца ізноў весці аднекуль з сяброўскіх краінаў. Да, вот ёсць не сяброўскія краіны, ёсць сяброўскія краіны. І так атрымалася чамусьці, што вот краіны навокал, да, яны все чамусьці не сяброўскія. Таму што нас добра ведаюць. Да, яны вот блізка, яны ўжо вот. Акрамя адной вялікай краіны, якая вот на ўсход, вот яна, здаецца, сяброўская, але там ні яблыкаў, ні рыбы чамусьці, як бы, хаця дзіўна. Вот дзіўнавата, да? Пагадзіце, дзіўнае спалучэнне, яблыкі і рыба. Ну, чаго хочацца загадкавай, а ў тым часе і простай беларускай душы. Немножко яблыкаў і крыху рыбкі. Вось. І, канешне ж, паговорым пра спробы Лукашэнкі, як ён кажа, чарговы раз знайсці месца для сябе на кантыненце будучыні, на афрыканскім кантыненце. На гэтым тыдні шукалі месца недзе побач з Ганай ці ўнутры Ганы. Я не ведаю і як гэта было, і чаму не атрымаецца нічога, я так разумею, з гэтага пачнем, таму што канцэпцыя нашага стрыму заключаецца ў тым, што у Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович. І заўтра там якраз такі выйдзе відэа пра гэтую самую Гану. Ну, Александр... Не Ганну. Давайте на гэтым спынем вставляць нейкія літары в слова Гана, Ганы там і гэтак далей. Можем зайсці кудысь не туды. З усёй павагай, як бы, да. Так што ж, чаму, як бы, вот марныя гэтыя спробы праз Гану нейкім чынам яшчэ вось зайсці ў Афрыку? Ну, перед тым, як я пачну распавядаць пра Гану, вельмі цікавая краіна, так? Я ўсё ж таки зраблю таксама маленькі анонс, што я нешта пра сябе так думаў і думаю, што сёння якраз напрыканцы нашага выдання зраблю невялічкі такі камін-аут, не ў тым сэнсе, якім вы маглі падумаць, але вось я шмат чаго сам пра сябе надумаў пасля нейкіх навін, нейкіх там стрымаў, і у аднаго з стрымаў майго, які быў з Лізай Пракопчык і Маргарытай Ворах, я потым сам себе прааналізаваў і думаю, што аб гэтым трэба паразмаўляць, але гэта будзе на 40-й прыкладнай хвіліне, можете перакруціць адразу, калі вам не цікава пра Гану. Так вось, Гана, прыязджае да нас прэзідэнт Ганы. І пачынаецца ўсё як заўжды. К нам приехал, ай, дороженький, как бы будете наша такая моцная кропка на мапе Африки. И проекты. Какие проекты? 2 проекта. Ну, нельзя гэта бачу ўжо, пра моцную кропку на мапе Афрыкі. У нас гэтых кропак, мне здаецца, ўжо мусіла быць штук 10. Там, конечно. Не менш. Якім колерам будзем адзначаць на мапе? Моцныя кропкі. Напішыце ў каментарах, якім колерам трэба... Чырвона-зелёным колерам. Якім яшчэ колерам мы можам адзначаць моцныя кропкі? Там не вельмі добра гэта будзе выглядаць на мапе. Там шмат краін з чырвона-зелёнымі сцягамі. Таму трэба нейкім іншым. Белым, чорным, зноў нешта как бы расійскае. Прыдумаем што-небудзь. Ну, нешта прыдумаць трэба. Так вось, магчыма, блакітным. Так вось, адносна Ганы прыязджае гэты прэзідэнт, у нас 2 праекты, якія анансуе Лукашенко. Першы – гэта завод па перапрацоўцы какао-бабов. І другі – наша тэхніка, якая пойдзе да Ганы. Ну, то бок завод у нас пабудаваць, да? Ну, я так зразумеў, што у нас. Ім. Так. Лагічна. Да. Падавалася. Ну, трэба пачаць з таго, што Гана, у адрозненне ад Зімбабве і шмат якіх іншых краін, з якімі цяпер сябруем, гэта
дэмакратычная краіна. Мгм. Я паўтару яшчэ раз, таму што паверыць у гэта немагчыма, але гэта дэмакратычная краіна. Па індексу дэмакратыі зараз Беларусь знаходіцца прыкладна на 150-м месце сярод 160 з чымсьці краін, якія вміраюць, а Гана знаходіцца прыкладна на 55-м месцы. Там краіна, у якой з 92-го года не было ніякіх там гэтых пераваротаў, бунтаў, там далей. Там двухпартійная амаль сістэма, як у ЗША, і там рэгулярна праз дэмакратычныя выбары змяняюцца гэтыя самыя прэзідэнты. То бок гэта краіна значна больш адэкватная, чым Беларусь. А гэта азначае што? Гэта азначае, што з пункту гледжання бізнеса, у тым ліку бізнеса з какао-бабамі, в тым ліку з бізнеса з сельхазтэхнікай, там прысутнічаюць усе буйныя міжнародныя кампаніі. І калі ён кажа пра какао-бабы, то там прысутнічаюць, ведаеце, там швейцарская кампанія з выручкай, якая 20 мільярдаў долараў. То бок, гэта там чвэрць ад беларускай эканомікі, адная кампанія, якая там прысутнічае. Там прысутнічаюць усе, гэта такія ў маленькім выглядзе, але сусветны рынок, і там себе ўявіць, што вось зараз прыйдзе Лукашенко і дапаможа штосьці зрабіць з какао-бабамі, там бы ржали, конечно. Вот все ганцы, все 33 миллиона ганцев были дико ржали. Это як быццам бы, знаете, як быццам, не ведаю, кто там, индусы, пакистанцы приехали в Беларусь и пачалі бы вучыць, як бульбу сажаць. Як быццам бы беларусы приехали ў Індыю і пачалі вучыць праграмаванню. Зараз мы то вас. Гэта менавіта так і адбываецца. І чаму Лукашенко об гэтым кажа? Таму што ў яго ў галаве ён памятае, што апошнія гады вельмі хутка раслі кошты на беларускія канфеты, на Спартак, на камунарку, там 20% год. Чаму? Таму што былі нестабільны рынок какао-бабов. Пачатку 24-го года былі заморозки, неурожай, і там і кошт гэта какао-бабов скакнуў на 3,5 разы. Но ён зараз уже вернуўся на сваё месца. Аб гэтым Лукашенко, конечно, ніхто не сказаў, і таму ён вось так дзіўна дзейнічае, але мы там нікому не патрэбны. Больш за тое, у Гане ёсць праблема. Гэтыя пасевныя плошы скарачаюцца, таму што малыя кошты на гэту самую какао-бабы, і таму фермеры заменяюць на іншыя культуры. І таму няма ніякіх, ведаеце, вольных какао-бабов, якія трэба забраць з Ганы. Толькі чакаюць, як в Беларусі пабудуецца завод па іх перапрацоўцы. Ну і з тэхнікай тое ж самае, ведаеце, там прысутнічаюць Джон Дір, Нью Холланд, Махіндра індыйская, таксама буйная карпорацыя, у десятак разоў буйнейшая, чым уся беларуская аўтапрамысловасць. І там прысутнічаюць усе тыя брэнды, якія ўжо выцеснілі Беларусь з рынку Расіі. Таму нічога не будзе таму. Я разумею, што можа быць. Можа быць традыцыйная наша схема паставак дарам. Дакладней, за наши с вами грошы. Прэзенты. Вот эти вот экспартныя крэдыты. Нагадаю, як гэта працуе. Урад Беларусі так хоча заваліць Гану беларускімі трактарамі, што дае трактарнаму заводу грошы. То бок, урад Беларусі за наши з вами грошы набывае трактары ў трактарнага завода і адпраўляе іх у Гану. Ці ў якую-небудзь іншую краіну, у прынцыпе, з некаторымі, ўжо ёсць такое супрацоўніцтва. Венесуэла, конечно. У разліку, што калі-небудзь там за іх заплацяць і вось гэтыя грошы вернуцца. І, адпаведна, трактарны завод нейкім чынам верне гэты экспартны крэдыт. Што адбываецца пакуль што ўвесь час. Ніводнай навіны я, калі шчыра, не бачыў, каб вернули. Да, то бок, я думаю, што як толькі што-небудзь вернулі, так была б навіна. Так навіна была, а я сачу. Я так сам ведаеце, з ненавісцю, але ж цяжкасцю праз сілу, але я сачу за гэтым. Вось, я не буду вас падманваць, шаноўныя слухачы і гледачы. Як толькі з'явіцца такая навіна, вы пра гэта пачуеце. На жаль, пакуль што не было. Так што трактары нашы... Так, вось такое выданне выйдзе, напэўна, заўтра бліжэй да сярэдзіны дня. І, глядзіце, там будзе яшчэ некаторыя падрабязнасці, якія мы зараз не будзем абмяркоўваць, але Гана цікавая страна. Ведаеце, дэмакратыя, топ-3 дэмакратыі ў Афрыцы, гэта нешта такое цікавае. Да. Давайте перад тым, як мы, дарэчы, перайдзем да абмеркавання іншых дэмакратычных краінаў, з якімі чамусьці ў нас супрацоўніцтва не выбудоўваецца.
да, з недэмакратычнымі выбудоўваецца, але так неяк атрымліваецца, што ў недэмакратычных краінах часта няма грошай на супрацоўніцтва з намі. Чаго ж там няма? Да, таму што супрацоўніцтва з Беларусю, это, ведаеце, пажадана, каб яно приносила нейкія грошы в Беларусь. А значит, дорого. У меня адчуванне, што я зараз на паседжанні ўрада, і Павел міністр эканомікі распавядае, давайте ўжо гандляваць за грошы. Давайте гандляваць за грошы, да? Не ведаю, магчыма, там сапраўды так, у такім выглядзе падымаюцца пытанні. Вось, я хацеў яшчэ дзве рэчы, абавязкова паговорым пра Тацяну Мартынову, якую не пусцілі ў Польшу з Украіны. З аднаго боку, не хочацца, калі шчыра ўлазіць у прычыны гэтага, таму што, ці мала якія ў Польшы прычыны каго-небудзь не пусціць на сваю тэрыторыю. Можа быць, Польша ведае пра Тацяну Мартынову што-небудзь, чаго мы не ведаем. З іншага боку, мне не падабаецца, што адбываюцца такія прэцэдэнты. Таму што, так і мяне куды-небудзь могуць не пусціць калі-небудзь, да, і, мне вот... Я ж кажу не тое, каб вельмі хочацца абараняць Тацяну Мартынову, але мне хочацца абараняць усіх беларусаў, якія могуць патэнцыйна трапіць у гэтую сітуацыю. Таму ўсё ж такі, я думаю, што трэба з гэтым неяк разбірацца, не ведаю, петыцыі пісаць. Што мы можам зрабіць, Александр? Тацяна Мартыновна, што можам зрабіць? Якое ваше гледзяча? Слухайте, маё гледзяча такое. Я, па-першае, недахоп інфармацыі. Каб выносіць нейкія такія парады, высновы рабіць. Трэба мець інфармацыю, пакуль мы ведаем, што проста спынілі, не далі в'ехаць і так далей. Ці ёсць нейкая іншая інфармацыя, якая існавала бы так вось у нашым дэмакратычным сусвеце адносна Тацяны Мартыновай? Ёсць. Калі разглядаўся кейс Васіля Верамейчыка, у тым ліку разглядаліся і асобныя моманты, якія былі звязаны з Тацянай Мартынавай. Што это значыць? А далей я нічога не буду распавядаць, таму што гэта не мая інфармацыя, гэта ні ў коім разе не маі абвінавачванні ў адрес паважанай Тацяны. У нас нармальныя стасункі, і спадзяюся, што яны застануцца такімі ж самымі нармальнымі. Але калі мы рыхтавалі слуханне ў Коордынацыйнай радзе... Слуханне па Верамейчыку. Па Верамейчыку, так. То частка нашых сяброў фракцыі мела інфармацыю, ее прапаноўвала да слухання, і таму я прапанаваў бы зараз, я не быў падрыхтаваны да таго, каб гэта абмяркоўваць, каб быць карэктным у адносінах да Тацяны і цалкам да сітуацыі. Магчыма, там няма ніякіх падстаў для нейкіх падазораў, таму я не буду тут спекуляваць, але вось она гучала там. І таму, калі вам цікава, я магу папрасіць маіх былых калег палітычных па блоку, падрыхтаваць нешта такое, што было б аб'ектыўна, не было б абвінавачваннямі ні ў коім разе, яшчэ раз падкрэслю, але вось гэта адзіная інфармацыя, якая ў мяне была. Александр, цікава, потому что трэба разобрацца, што адбываецца. Таму што польская дзяржава нам нічога не скажа пра прычыны. Гэта, яшчэ раз, я павінен быць карэктным да Тацяны, і таму магу толькі паабяцаць нашым гледачам, што я папрашу калег па блоку зрабіць некае інфармацыйнае паведамленне, каб как можна было не спекуляваць вось зараз у студыі, а казаць нешта больш аб'ектыўна дакладнае. Нам, конечно, уже пишуць, навошта было тады казаць, калі па выніку нічога не сказаць, Александр. Но будзем лічыць, што перакідаем нейкі мосцік у наступную праграму. Магчыма, тут моя віна крыху, я запытаўся, а у Александра як бы няма нейкага готового адказу. Ведаеце, так здараецца. Тармазоў таксама няма. Это добра, мы ведаем, в принципе. Вось, давайте тады пра яблыкі і рыбу. Давайте. Значыцца, атрымліваецца, прыйшло лета, здаецца, яблыкаў мусіць быць хутка шмат. Хутка. Слухайте, да і рыбы, в принципе. Ведаеце, у меня агульнае адчуванне, што прыйшло не лета. Абычна вось гэтае абвостранне псіхічных захворванняў, яны весну і ўвосень. І восень, так. І таму яны павінны былі б адбывацца раней. Але на гэтым тыдні, якая, ведаеце, нейкая канцэнтрацыя бздюр
розных хлусні і некага жлобства, ведаеце. І я калі рыхтаваў цалкам навіны для атмасферы, якая выйдзе ў нядзелю на Белсаце, у меня было адчуванне, што мне трэба трымаць галаву рукамі, каб яна нікуды не скокнула, гэта моя галава, таму што столькі дзіўных паводзін, дзіўных словаў чыноўнікаў. І вось гэта адзін з прыкладаў. Наша замміністра Лугіна. Нет, у гэтым сельскай гаспадаркі, не памятаю, як там яе фамілія. І я пагляджу, калі гэта патрэбна, но яна выступала ў нейкім буйным форуме, і яна заявіла аб тым, што вось на працягу 5 гадоў все беларуская гэта как бы садавіна, якая зараз закупляецца за межы з несяброўскіх краінаў, у тым ліку і польскія яблыкі, было наўпрост сказана, і рыба. Все гэта будзе замешана, ведаеце, рыбай і яблыкамі з сяброўскіх краін. Ёсць у мяне нейкі невялікі недавер. Чаму? Таму што 30 гадоў запар Лукашенко змагаецца з польскімі яблыкамі. 30 гадоў ніяк не пераможа. 5 гадоў таму был такі прамы загад. Садзім сады, ніякіх польскіх яблыкаў. І кожны год, калі прыходзіць весна, урад ціхенечка так дазваляе імпорт польскіх яблык. Чаму? Таму што ў Беларусі вырошчваюць яблыку 2,5 разы менш, у гэтым году было урожай 2,5 менш, чым ім патрэбна. І калі ты выходзіш на рынок, а дзе купіць яблыкі, то ў Краснодарі іх чамусьці няма. Там таксама не атрымліваецца, так? А ў Польшы, Польша гэта буйны вытворца, прадуцэнт, буйная краіна, якая гандлюе яблыкамі, адна там з 3-4 сусветных, і ў них вельмі танны прадукт, такі танны, што калі польскія яблыкі прыязджаюць да Беларусі уже пасля ўсіх мытных пошлін, пасля ўсей лагістыкі, яны танней, чым беларускі сабекошт. Вось такія яны польскія яблыкі, таму яны 30 гадоў на рынку. І што збіраецца зрабіць гэтая наша замміністрка, прабачце, не памятаю, я не ведаю, што яна такого новага збіраецца зрабіць за наступныя 5 гадоў, каб знайсці гэтыя яблыкі дзесьці ў іншым месцы. Все, што можна зрабіць, гэта зрабіць для вас іх на адсоткаў 30-40 даражэй і сапраўды купляць іх у нейкіх. У Сербіі іх няма. Я ведаю. Кітай адзін з самых насамрэч вялікіх пастаўшчыкоў яблыкаў на сусветны рынок. Вы ведаеце, нягледзячы на тое, што ў гонар Китая называюцца апельсіны, сябры, кітайскія яблыкі, але Кітай нармальна так пастаўляе звычайныя яблыкі на ўсе рынкі. А наступствы такое рашэння адмова ад польскага Александр уже добра акрэсліў, по дарозе з Китаю, это 1008 километров. Як мінімум. Гэта калі яны паляцяць этим самым самолетом. Яблыкі, якія паляцяць самолетом, это, конечно... Вот это будзе, вот это сяброўства, всепогодное супрацоўніцтва. Разумееце, да? Вось, конечно, замест того, каб неяк наладзіць нармальныя стасункі з Польшчай, а всего-то трэба выпусціць палітвязняў, там... ладно, уже перебор, конечно. Я думаю, уже провести выборы демократичные, перестать руйнаваць польские могилки, перестать сковать польскую супольность. Я уже думаю, нет, все ж таки белорусским уладам, конечно... Яблоки с Китая. На одной этой самой, да, вот это вот все умовы, а на іншие яблоки с Китая, да? Вось, они такие, не, яблоки с Китая. Все, наш выбор яблоки с Китая. Вось, карацей, чакаем яблоков, на жаль, на 30-40% дорожэйшых. И рыба. И рыба. Ведаеце, калі такі чалавек, які павінен быць дасведчаным, павінен быць экспертам, адукаваным, кажа такія глупства, я не разумею, што адбываецца на ўзроўні замміністра і міністра ў Беларусі. Як выглядае становішча па рыбе? Мы вырошчваем 15 тысяч тонн агулам, а перапрацоўваем 200 тысяч тонн. Таму што калі у нас ёсць Санта Брэмер, якіх нехта не любіць, Санту Брэмер і Машэнскага, можете напісаць у каментарах, наколькі зноў Кныровіч падтрымлівае Санту. У нас ёсць Санта, у нас ёсць ужо канкуруючыя прадпрыемствы, якія блізкія да Лукашэнкі, і шмат каго яшчэ. І вось 185 тысяч тонн рыбы, якая цалкам ідзе з несяброўскіх краін.
Ну, памятаеце, там Норвегия, Мышинский был Великобритания, Исландыя консулам, так. да? Там есть краіны Балты, якія нам пастаўляюць гэтую рыбу. Ёсць Іспанія, ну, розныя віды рыб, але няма сяброўскіх краін. Ну, так адбываецца, што чамусьці вось Атлантыку захапілі нашыя не сябры. Я не ведаю, калі. Яны рыхтаваліся. Тысячу гадоў таму яны вырашылі, што будзе Беларусь, і трэба вось ім нагадзіць у Беларусь гэтай несяброўскай рыбы. Такіх аб'ёмаў рыбы вольных няма больш нідзе, ввогуле нідзе. І, ну, магчыма, гэтая замміністрка збіраецца захапіць, як Пётр I, выхад да Балтыйскага мора, ці да Атлантыкі несці, прабіць тоннель, ну, нешта такое зрабіць. Таму, ну, не будзем далей больш гэта таму што тэма, канешне, маленькая, але ўзровень адукацыі, канешне, уражвае, і ўзровень разумення пытанняў, і чалавек выходзіць на буйны міжнародны форум і кажа вось так. Ну, і, напэўна, вы верыце ў гэта. Ну, з рыбай, Александр, ёсць яшчэ адзін нюанс, на які хачу звярнуць увагу нашых слухачоў і гледачоў. Справа ў тым, што яблык, да, его сорвали, можа, ён там недаспелы яшчэ будзе, і ён вот едзе і даспявае. А рыба, калі едзе куды-небудзь, яна, на жаль, вельмі хутка псуецца. Таму, калі мы падумаем пра сяброўскія краіны, і вось гэты шлях рыбы з сяброўскіх, з далёкіх сяброўскіх краінаў у сяброўскую ім Беларусь, застанецца толькі замарозіць эту рыбу намертва, да? І вот у рэфрыжэратарах весці ці запакаваць у вакуумную упакоўку і зноў жа. І гэта ўжо не будзе свежая, ну вот, такой опцыі... Другая свежая. Да, другая. Ну, я думаю, что все погодятся, что рыба, якую вот можно свеженькую набыть, вот приезжаем, вот эта вот цистерна, да, вот там стоит мужик сверху с очком, просто вылавливая, да, и она по смаку адрозніваецца от замороженной рыбы, якую вот зловили, заморозили, недзе там, полежала она при минус там, не ведаю, от 18 до 45, да, и далее мы ее размораживаем и вот, значит, готовим. Вось застанецца, на жаль, толькі такая рыба. То бок ёсць яшчэ нюанс вось такі. А опцыя са свежай рыбай яе вот будзе все менш і менш і менш. Ну, хіба што вот эти 15 000 тонн з беларускіх гаспадарак, вось яны будуць дасяжныя ў такім выглядзе. Ну, ідзем далей, Александр. А далей у нас непростая сітуацыя з амерыканскім... Ой-ой. З амерыканскім вот всім, я б сказал, з амерыканскай прысутнасцю ў Беларусі. Ведаеце, што адбылося? Павел і паважаныя сябры, я ніколі не глядзеў клуб рэдактароў. Ну, мне падавалася, мне няма за чым. Але для чаго? Але я на гэтым тыдні яго включыў, думаю, трэба зрабіць выпуск зноў пра беларускую прапаганду, а гэта ж галоўны прапагандысцкі такі, ведаеце, азаронак, там, кавош, гладкая, гэта такія маргінальныя, такія невялічкія такія, байцы гэтага фронту. А ёсць вось клуб рэдактароў, гэта такая галоўная калона. Там міністр інфармацыі, там, ну, шмат хто яшчэ такія сядзяць за гэтым сталом, нешта абмяркоўваюць, і ты нічога некага не чакаеш нічога такога дрэннага асабіста, таму што, ну, салідныя людзі вельмі. Вадзім Баравік чаго каштуе. Вось. І я включил. Час гадзіна 15, я адсмотрел, і, канешне, зараз будзе той кавалачак, які мяне так уразіў, што я просто сидзеў доўга, вось, яшчэ валасы пасівелі. У мяне, конечно, ёсць свая трактоўка таго, што вы пачуеце, сябры, але і трактоўку Александра паслухаем, і, я думаю, ваша таксама хутчэй за ўсё з'явіцца асобна. Я папрашу уключыць нам вось гэтае відэа. Я адразу папярэджу, што з сярэдзіны гэтай рэплікі я выразаў кавалак невялікі, секунд 25, таму што чалавек, якога мы пачуем, гэта сапраўдны беларускі палкоўнік з вайсковай акадэміі Рэспублікі Беларусь Андрэй Багадзель. Да, вот такое адчуванне, што яму далі слова, і полилось от Бреста до Владивостока. То бок там
здаецца пра эканоміку, да, што нас цікавіць, але ўсярэдзіне, а вот Макрон позвонил таму што вучэнні, таму што спужаўся, таму што ядерная зброя, ну конечно, як же мог не позвонить, як бы вот это я вылезал просто тому что да, ну то бок это просто вот всярэдзіне вот паглядзіце самі, і калі вам цікава, таму што там я каб не было прэтэнзій пасля што просто это не надо было, это да справы не мае ніякага дачынення, а вот тое што мае дачыненне да справы засталася. Ведь мы видим, как они поступили в Венесуэле. Они теперь заставляют все, чтобы через американские прокладки шло абсолютно, да, через американские банки, которые будут распределять деньги. То же самое они уготовили Ирану и пытаются сегодня прогнуть новые элиты, которые пришли к власти, ну, слава богу, они там не лыком шиты. Кубе пытаются навязать точно такие же условия, даже без смены элит, ну давайте все будет контролировать Америка. Но самое главное, посмотрите, президент сказал, опять остановился на Беларусь-Калии. Они уготовили нам, например, судьбу того тоже, что теперь весь наш Беларусь-Калий, например, должен пойти через американские прокладки. Конечно. Через эти банки. А если вы не захотите, мы развяжем войну. Мы подорвем вашу экономику, уничтожим ваши НПЗ, уничтожим БелАЗ, МАЗ, МТЗ, все что угодно. Будем наносить поражение, есть Украина. Мне вельмі спадабаліся вочы тых людзей, якія яго там у студыі слухалі, і ў іх вачах было такой чувак. У прынцыпе, я бачу, я просто адразу пераб'ю вас, Александр, я бачу такую супярэчнасць у разважаннях спадара Багадзеля. Вось ён, калі расказвае пра тое, як прымусіць Беларусь працаваць праз амерыканскія пракладкі, ён пералічае, што амерыканцы будуць наносіць удары па так гэтыя прадпрыемствы і мусяць працаваць праз амерыканскія пракладкі в вашай логіцы, спадар Андрей Багадзель. То бок амерыканцы знішчаць тое самае прадпрыемства. Ну давайте пра скоску. МАЗ, БелАЗ, МПЗ, Беларусь-Калий. А што па Беларусь-Калію яны так не будуць, да, удары ніякі наносіць. То бок ну не працуе логіка ўжо вось тут, да? То бок каб зрабіць Беларусь нейкай залатой жылы і прымусіць працаваць на сябе, не будуць амерыканцы знішчаць тое, што з чаго яны, ну, па версіі Багадзеля, плануюць выцягваць грошы. Вот так вот. Есть у мяне яшчэ і іншыя заўвагі, але Александр, нет, дам слова. Ну, па-першае, вы разумееце, які мне быў цяжкі тыдзень, потому што гэта ўсё немагчыма. Па-другое, ну, гэта ж здрада. Сидзіць Лукашенко і гандлююцца з Трампам за той самы Калий. То бок Лукашенко вельмі жадае, каб адбылося менавіта тое, што не спадабаецца гэтаму таварышу Багадзелю. Андрей Багадзель. То бок гэта унутраная пазіцыя, прабачце, ну некая фронта, таму што Лукашенко дамагаецца менавіта гэтага, каб амерыканскія кампаніі куплялі яго за дорага Калий, таму што кітайскія купляюць на 30% ніжэй. І вось яны как бы гандлююцца, і вось вельмі цяжкія перамовы з Літвой і з Польшай зараз усё яшчэ ідуць, і магчыма за гэты Калий будуць вызвалены беларускія палітвязні, і Лукашенко вельмі жадае, каб гэта адбылося, таму што гэта падвышэнне яго статуса, падвышэнне яго адчування сябе сапраўдным кіраўніком краіны. І ўсё ідзе амаль у гэтым напрамку, і толькі Багадзель стаіць на пуці гэтай угоды. А мы з вами думалі, мыслі, а хто ж супраць? Хто не дае гэтаму адбыцца? Ну да, вось, дарэчы, на гэтым тыдні якраз пачалося ізноў абмеркаванне стану перамоваў. Была ўкінутая неабачлівая рэпліка пра тое, што там нейкая паўза, замарозка. Насамрэч ніякай паўзы і замарозкі няма, а перамовы працягваюцца, просто гэтая рэпліка тычылася сярэдзіны траўня. І, Александр, я з вами абсолютно пагаджуся. Мы часам разважаем пра тое, так, каму выгадныя перамовы Беларусі з США, перамовы Лукашэнкі з США, да, і каму невыгадныя. І ёсць безумоўныя бенефіцыяры таго, каб сітуацыя не развівалася ў Беларусі ніякім чынам. Каб нічога не змянялася, каб палітвязні не выходзілі, каб рэпрэсіі працягваліся. І гэта не офіс Светланы Ціхановскай, як спрабуе нас заверыць прапаганда. Гэта палкоўнік
вайсковай акадэміі Рэспублікі Беларусь Андрей Багадзель, як публічны прадстаўнік вось гэтых всех сілавікоў, якія пабудавалі кватэры сабе на гэтых рэпрэсіях, зарабілі зорачкі. Дарэчы, трэба паглядзець, якім званні Багадзель быў до 20-го года, да? Цяпер палкоўнік. Вось, а хто там ён быў да таго, да? І вось гэты чалавек выходзіць туды, куды яго пускаюць, на беларускае тэлебачанне, і зацірае всю вось гэтую тэму пра тое, што яны хочуць нас падмануць, яны ворагі, злыя, паглядзіце, што яны зрабілі з Венесуэлай, што яны хочуць зрабіць там з Іранам. Яшчэ мне спадабалася, Александр. Новыя эліты, якія прыйшлі да ўлады, кажа нам пра Іран. В Иране. Да, Андрей Багадзель. Это кто ж там такі? А как это они пришли до ўлады, новые элиты? А что здарылася там? А куды падзеліся старые элиты? Ну, то бок, вот мастацтва абыходзіць нейкія пэўныя пытанні. Андрей Багадзель, конечно, малайчына. Вось цікавы чалавек. Вось яшчэ один кавалачак з іншага стрыма з яго ўдзелам будзе ў нас у нядзелю ў крынжы тыдня, так што паглядзіце. Але для мяне вось гэта, дзякую, Александр, што вы звярнулі маю ўвагу на гэты фрагмент стрыма. Да? Для мяне ён з'яўляецца доказам сапраўды таго, што ў Беларусі нават пры вось гэтай вось закатанасці ў асфальт, да, нават пры гэтай абсалютнай паслухмянасці выбудаванай гэтай вертыкалі, яе поўнай лаяльнасці, поўнай вернасці, да, таму што іншыя людзі не могуць туды трапіць нават, іх на падыходах адсейваюць там. Ёсць розныя партыі ўплыву, як бы можна так іх, да, назваць, да? От ёсць нейкая, якая такая, амерыканцы, а вот вам камбінат недабудаваны, горназбагачальны, да, хочаце 3 мільярды, і ён ваш там, да? А можа быць, і калій будзеце набываць. Вы ж зацікаўленыя, да? Вот як вы, Александр, сказали, ну, конечно, вы ж не китайцы, каб мы вам танна прадавалі, вы ж амерыканцы, мы вам будем дорага прадаваць. Ну, вам трэба, вы набываеце, калі ласка, і вазіце праз Літву, яшчэ працісніце Літву, каб яна зняла санкцыі. Так. А вот Андрей Багадзель, які, а там далі яшчэ Эйсмонт оговорился смешно, я думал это поставить, говорит, так вот же эти вот все санкции, от которых мы страдаем, потом подумал, говорит, ну вообще в последнее время не очень страдали, да и раньше не страдали. Вот так вот отбывается. БДСМ какой-то, он страдает или не страдает? Я не разумею, может атрымлівае асалоду нават. Тут вы, Александр, маеце рацыю. Вось, значится, и вот гэтыя вот люди, да, это іншая партия. Якая такая... Ніякіх амерыканцаў, ніякай адмены санкцый. Мы вот за вот это вот, каб гэта все працягвалася. Александр Григорьевич, не дайте падмануць сябе і беларускі народ. Вау, просто вау. Слухайте, ну давайте, у нас не шмат часу засталося. Мне яшчэ две тэмы, ну я ж паабяцаў яшчэ напрыканцы нешта. І яшчэ тот, хто мне здзівіў, гэта тая самая Лугіна, якую узгадаў Павел. Да, яна, конечно, не намесніца міністра сельскай гаспадаркі. Яна была кіраўніца Белэлегпрама, якую знялі з пасады і накіравалі ратаваць то прадпрыемства, якое яна і давяла да банкрутнага стану, на якім Беларусь страціла болей за $200 мільёнаў на камволе гэта ўкладанне 10 гадоў таму, і гэта тыя самыя пазыкі прадпрыемства, якія больш ніколі не вернуцца. Сапраўды. І вось гэтая самая Тацяна, напэўна, Лугіна, так. выходзіць і кажа, крашаная, выходзіць і кажа аб тым, што беларусы на камволе работаюць вельмі дрэнна, што не работаюць гэта 8 гадзін, што прыходзяць, адразу п'юць каву, размаўляюць аб тым, як там на лецішчы, што іх адбываецца, і потым толькі іду працаваць, а вось эфіопы, якія ёсць у іх на прадпрыемстве, ось тыя малацы, тыя працуюць па 12 гадзін і кажуць, давай яшчэ і за той самы заробак. І вось, калі б гэта адбывалася недзе у Польшы ці Германіі, ну, прыкладна 24 гадзіны было б на рэакцыю прафсаюза, і яшчэ 24 гадзіны на заяву об адстаўцы такого чалавека, таму што яна
наўпрост абражае тых самых людзей, якія штодзённа працуюць на прадпрыемстве. То бок, ведаеце, як быццам у нас каланіяльная нейкая краіна, прыгоннае права, ведаеце. А наконт прыгоннага права я пасля гэтага зазірнуў у вакансіі камволя. Ведаеце, там асноўны заробак 1300-1500 рублёў, і 1300 гэта ў 3 разы меней, чым у сярэднім па Менску. То бок, гэта кіроўніца, якая раней нанесла такую шкоду, што калі яна прадасць усе свае органы і все сваіх дзяцей органы, калі прадасць все, што ў ёй есть, і на 100 гадоў наперад яна не расплоціцца з гэтым. Нема ў ёй 200 мільёнаў долараў, якія яна выкінула ў смецце. І вось яна, кіруючы прадпрыемствам, плацячы жабрацкія заробкі беларусам, гэтых беларусаў яшчэ і абражае. Вось калі б я піў... не той народец. Вот ёсць такая нехорошая фраза, да? Вот достался не той народец Лукашенко, да? Вот теперь, оказывается, не той народец и Лугиной достался. Вот были бы эфиопы, индусы замест белорусов. Так конвой бы не просто бы встал с колен, а полетел бы у космос, видать. Весь конвой. А с белорусами никак не отрымливается. А кто виноват? Не Лугина ж виновата? Что не менеджмент же, які так классно пролічыў все, что давайте мы вот 200 миллионов потратим, у нас будет вытворчасць, это вытворчасць. Там нешта было, мы ж с вами обмярковали, что треба выпускать 6 миллионов погонных метров, и будет счастье, да? Нема шчасця. Чамусьці шчасця нема. А вінаваты беларусы. А вінаваты беларусы, да, якія прыходзяць на працу, як зараз, мне, конечно, таксама это ўразіла рэпліка, і пачынаюць каву піць з суседкамі, абмяркоўваць, як нешта там учора. Вот, а мусяць стаяць як леонскія ткачі в 1830 годзе побач са станкамі сваімі, не дзеці, і працаваць, не падымаючы галавы. Ладно. Вось так. І апошняя тэма, я абяцаў такі невялічкі камінаут. Ведаеце, рыхтуючыся да гэтага стрыма, у меня дзіўным чынам у галаве працягнуўся такі ланцужок ад Лугіной і вось гэтай замміністаркі сельскай гаспадаркі да гэтых прыгожых дзяўчынак з наступу. Да, Лизы Прокопчук, Маргарита Горохова. Гэта капец. Доўгі шлях. Доўгі шлях, ведаеце? Вось барацьба за правы жанчын. Яна праводзіць таго, што ў беларускай сістэме з'яўляюцца жанчыны, якія несуць лухту. Нет, не до того приводзіць барацьба за правы жанчын. Я ж ланцужок лагічны. Потым ты глядзіш на беларускія дэмакратычныя сілы. І ты разумееш, што большага скандала, чым з Мельнікавай, не было. Чалавек, які на такой кіраўнічай пасадзе ў Коордынацыйнай радзе, які скраў 150 тысяч доляраў і знік у Беларусі, так? Не было большага скандала. Ты згадваеш сённяшнія скандалы. Харасова, Мамаева, Кавалькова згадваеш. І вось ты бачыш прысутнасць жанчын не толькі ў пазітыўным сэнсе, але ж і негатыўным сэнсе. І так, а прысутнасці мужчын в негатыўным сэнсе вы не бачыце, Александр? Яны былі ўсе заўжды. А потым я сам себе вось на думкі себе лаўлю. Вось сидела на гэтым стрыме, які мы рабілі разам з наступам, сидела Лиза Прокопчук і казала: так не шкадуйце мяне. Ставьтеся да мяне як да роўнага. Яна мела рацыю. То бок стаўцеся да мяне як да роўнага чалавека, да роўнага палітыка, і кажыце, рабіце тое ж самае, што вы рабілі бы адносін да мужчын. Потому что Лиза Прокопчук — это человек. Вот вы человек, я человек. І вось у гэты момант пачынаецца камінаут мой. Так. Таму што я сапраўдны сексіст. Это нехорошо, Александр. Так атрымліваецца. Чаму? Таму што я гэта завецца як пазітыўная дыскрымінацыя, не негатыўная дыскрымінацыя, так? Што жанчына не мае права там нешта рабіць і так далее. Гэта негатыўная. А ёсць і пазітыўная. Таму што я кожны раз, калі вось такія выпадкі адбываюцца і з беларускімі чыноўніцамі, і з беларускімі дэмакратычнымі актывісткамі,
і да Лізы Пракопчык. Я чамусьці, ведаеце, як я да мужчын, да іх адказнасці і да таго, як магчыма з іх крытыкаваць, ну, напэўна, мои чытачы у Фейсбуку гэта заўважылі. Я да іх стаўлюся вельмі, ну, значна больш жорстка, чым да жанчын. І я не ведаю, вось, ну, ці добра гэта, ці дрэнна. Но вось, калі вы шукаеце пазітыўнага сексіста, вы яго знайшлі. Александр, пазітыўная дыскрымінацыя заключаецца ў тым, каб даваць недапрадстаўленай групе нейкія перавагі, напрыклад, квоты, нейкія магчымасці, да? Я разумею, што я прыцягнуў трохі з іншай вугла. Тое, што вы зараз кажаце, называеце пазітыўнай дыскрымінацыяй, это вообще не пазітыўная дыскрымінацыя. Гэта мне ў галаве так выглядае. Вось. І я не разумею, калі шчыра, што вам перашкаджае ацэньваць жанчыну палітыкі ў палітыцы так же, як вы ацэньваеце мужчыну палітыцы. Тую ж Лізу Пракопчык, ці тую ж Аліну Харысаву, ці тую ж Тацяну Мартынову, ці тую ж Мельнікову, якую мы ацэньваем, калі шчыра. Ну, ёсць, конечно, спакуса. І некаторыя там і палітыкі, і медыі, ну, блондинка. Да? Ну, а што вы хацелі? Блондинка в палітыцы. Але збольшага, мне здаецца, беларусы, ну, прадстаўнікі там і медыю і палітыкі, яны проста ацэньваюць як палітыка, не залежна ад таго, ці ёсць у яе грудзі там другого памеру ці трэцяга, ці там колер валасоў, ці там памер вачэй. Вось. То бок Мельнікова як чалавек, а не як жанчына скрала 150, ну, мы не ведаем яшчэ до конца, да, але я так разумею, што агульна прынятая версія на гэты момант заключаецца ў тым, што яна скрала 150 тысяч долараў ці еўра, не памятаю ўжо чого, і цяпер жыве ў Беларусі. Магчыма, Мельнікова яшчэ падасць у вольнай Беларусі на мяне в суд за гэты стрым, калі все было не так, да? Вось. Дажыць бы. Ну так, а чаму вы лічыце, што мужчына не здольны на такі ўчынак? Я разумею, таму што я рос... Ці што, вы пра тое, што нельга да жанчын ставіцца як да роўных у палітыцы, ці па ім трэба скідачку нейкую рабіць? Я рос у 70-80-е гады у Савецкім Саюзе і начытаўся, ведаеце, розныя літаратуры і наглядзеўся фільмаў, дзе было рознае стаўленне, у тым ліку і пазітыўным сэнсе. І я не магу, то есть мне трэба рабіць над сабой намаганне, каб з сябе гэта неяк выціснуць. Гэта такі труд, але мне з гэтым нелёгка. Ну, цікава было гэта у сябе знайсці, ведаеце? Трэба рабіць намаганне, таму што мы прывыклі жыць вот так вот, дзе мужыкі все вырашаюць, а жанчыны на падхваце. А жанчыны нам кажуць: алло, мы таксама можам, стаўцеся да нас як да роўных. І людзям, якія прывыклі вось так, трэба рабіць над сабой намаганне, кудысьці весці, трэба рабіць над сабой намаганне, каб іх карціна света памянялася, да, і ставіцца да жанчын як да роўных, у тым ліку і палітыцы. Это не проста, Александр, але быць сексістам яшчэ горш. Это не сучасна. І я вам больш за тое скажу, навошта нам гэта? Навошта нам быць сексістамі, мужикам сёння? Калі жанчыны хочуць браць на сябе адказнасць, хочуць удзельнічаць, хочуць вырашаць. Мы што, баімся нейкую ўладу згубіць? Кантроль нейкі над імі? Дык это ўжо іншая гісторыя. Это ўжо не пра сексізм, Александр. Это ўжо... Ведаеце, я ж да псіхолага. Я ж об этом распавёў зараз, но наўмысна, каб гэта выцягнуць на паверх, і я ж не адзін такі. І я ж яшчэ такая добрая версія такого стаўлення. Есть же дрэннейшыя наконт таго, што пасада не для жанчын. Мне, конечно, не самы дрэнны чалавек. Мне падаецца, конечно, мне трэба будзе папрацаваць, магчыма, ёсць нейкія курсы стаўлення да роўнага стаўлення да жанчын. Мне здаецца, што я зразумеў, пра што вы. Вы вот все так навокал ды каля, да, але вот калі вы пачынаеце, ну вот Мельнікова, паглядзіце, прывялі яе ў палітыку, і яна скрала, да, і з'ехала, і гэтак далей. А вот там Харысава, да, павялась на танны трюк КДБшніка, да.
там прыгадайце яшчэ якія у нас былі скандалы, да? Кавалькова, ну просто я не ведаю, что там здарылася. Взяла, пагадзілася взять грошы нейкага загадкавага расійскага алігарха, каб свае, і за гэтым таксама, я так разумею, стаяла КДБ. Але такія ж скандалы здараюцца і з мужчынамі. Я не могу на подставе гэтых кейсаў, памятаеце вот этого мужика, які... Я ж не прапаную. Был некі семінар по бяспецы, на які Константин Бычак выкацился такі по відеасувязі. Так это ж вот, это мужик был в гэтай гісторыі, да, не ведаю, дарэчы, дзе ён, что там, да? Я ж не про то, как... Александр, ну нельга так думать, ну сур'ёзна, что вот пустили, вот вы, значится, позитыўна дыскрымінавалі жанчын, давали им квоты, а теперь гэтыя жанчыны, якіх выпусцілі да ўлады, яны, значыць, факапіць. Так і мужчыны факапіць. Просто мужчын раней былі толькі мужчыны, іх больш. Я такого не казаў. Ну, я зразумеў ваш намёк. Нельга так думаць. Нельга. Ну, все, не думайте больше так. Давайте больше. Курсы и так далее. Ладно. Потому что мы будем с гневом, будзе управление гневом, будзе управление, как бы, ну, потому что я разумею, что гэта кіраванне сексизмом, потому что, калі казаць сур'ёзна, то, конечно, гэта так зашито на дзесьці на падкорке, што, канешне, трэба нешта з гэтым рабіць. Мне асабіста нікому астатнім. Будзем скончваць, так? Да ўсім, Александр, трэба па капле. Як казал классик, себе сексист. Классик русской литературы Антон Павлович Чехов. Вытискать себе по капле все дрэнна и вызволять насамрэч рускамірны для всего добрага. Вось, ну, Чехова мы праходзілі ў школе. Тут таксама хер выцеснеш з галавы. Сябры, абмеркавалі мы сёння шмат насамрэч важнага і цікавага. І нават гэтая дыскусія пра месца жанчын у палітыцы, мне здаецца, была даволі актуальнай. Таму што я думаю, Александр, што не толькі вы. Я думаю, што шмат хто глядзіць на гэта ўсё і спрабуе, ну, зразумець, што думаць на гэты конт, як это ацэньваць. Для чаго ж я гэта сказаў зараз? Да, так што, ну, можа быць, мы падумаем і прыйдзем да чаго-небудзь добрага і канструктыўнага. Дзякуй вялікі, Александр, дзякуй вялікі, шаноўныя слухачы і гледачы, што былі з намі на гэтым стрыме. Да побачення. Да побачення.